Магілёў лічы манапаліст па вытворчасці харчовага желатину не толькі ў Беларусі, але і на постсавецкай прасторы. Таму і геаграфія паставак прадукцыі шырокая. Расія, Казахстан, Малдова, Украіна. Цяпер адкрыты новы напрамак – Японія. Летась краіна ўзыходзячага сонца закупіла пробную партыю ў 10 тонн. Сёлета ў разы павялічыла заказ. Первая партия 20 тонн. Почему-то японцы захотели получить не морским транспортом, а авиатранспортом. Вот первая партия, в принципе, на этой неделе должна уйти. Но мы ждем предоплаты. После этого будет совершена отгрузка. Сегодня прорабатывается Вьетнам, ну и другие страны. Те же южные страны, Грузия, Узбекистан, Таджикистан. Харчовым прадпрыемствам Беларусі патрэбна толькі 20% желатину ад таго аб'ёму, што вырабляе Магілёў. Астатнія прадае за мяжу. Вытворчасць працуе кругласутачна. На лініях устаноўлены спецыяльныя камеры, якія дазваляюць аператарам назіраць за працэсам у онлайн-рэжыме. Мы смотрим, как проходит у нас желатин на дробилке. Мало ли там поломало что, или дробилка у нас остановилась. Мы здесь просматриваем. Производство наше должно безотрывочно работать. Дарэчы, цяпер магілёўскі завод не вырабляе сталярны клей, з-за вытворчасці якога і быў смурод у так званым рабочым пасёлку. Цяпер на прадпрыемстве выпускаюць толькі харчовы желатин. За лік мадэрнізацыі лініі і яе ўдасканалення штогод ідзе нарошчванне аб'ёму вытворчасці, што ў сваю чаргу ўплывае на сабе кошт прадукцыі і рэнтабельнасць. А яна складае, дарэчы, 20%. Таццяна Сергійчык, Мікалай Собалеў. Навіны рэгіёна.